не віддать. Калі сумленне ізноў гаворыць, і не ў час прыйшлося трываць, калі замет больш нічога не відаць. Гэта Бог цябе чакае, гэта ён дакрануўся да мроі, гэта Бог, ён зачараваны табою, каб павярнуў і ўсё даверыў, не насіў сабе шэрасць бруд, прагне вызваліць яго надзею. Голас паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так на голас Пана Бога. Пахвалёны Езус Христос, паважаныя радыёслухачы і відэагледачы. З вами праграма «Голас паклікання», я Тарас Чыры. І сёння з намі сястра Яна Алексеева з кангрэгацыі сясцёр Святой Ядвігі ад Безаганнай Багародзіцы Дзевы Марыі. Як добра разумееце, праграма наша пра тое, як чалавек прыйшоў да Бога, што натхніла яго на гэтую годную справу. Сустракаемся разнастайнымі людзьмі. Вось, а сёння да нас завітала сястра. Са Слуцку прыехала спецыяльна, каб расказаць пра сваю кангрэгацыю, а найперш пра тое, як сама прыйшла да Бога і што на гэта паплывала. Хвала Христу, сястра Яна. Хвала навекі. Сардэчна вітаю таксама ўсіх радыёслухачоў, вітаю відэагледачоў і вельмі рада, што магу ўдзельнічаць з гэтай праграме і дзяліцца сваім сведчаннем. Ось, выдатна, давайте тады і сразу пачнем. Вельмі цікава заўжды чуць гэтай гісторыі, як чалавек прыходзіць да Бога. А самае, конечно, звычайнае, это тады, калі просто ён хадзіў разам з бацькамі ў касцёл і альбо ў царкву, і гэта вера просто перадалася, да, ад гэтых суродзічаў. Як было ў вашым выпадку? Всё так альбо неяк інакш адбылося? Нарадзілася я ў хрысціянскай сям'і, у каталіцкай, і мае бацькі сапраўды перадалі мне гэту веру, гэта вялікі скарб. Мама вучыла маліцца, тата таксама быў для мяне вялікім прыкладам малітвы, і заўсёды, як адна сям'я, мы ўдзельнічалі ў святой імшы, таксама разам маліліся дома. Аднак больш так свядома, больш так ад сэрца пачала сапраўды верыць у Бога, калі была ўжо насталяткам, такім узросце насталяткі. Падлеткам такім, так, да? Так, падлеткам. І тады распачалася маё такое сапраўды вельмі сур'ёзнае духоўнае жыццё, калі выбрала Езуса Хрыста як свайго пана і збаўцу. А ў якім горадзе жылі, дарэчы? Ці гэта было мястэчка, вёска, што гэта? У Асіповічах, і там я таксама з парафіі Асіповічскай парафіі Божай міласэрнасці. Ну, то бок Асіповічы далёка не самы такі каталіцкі край. Якое менавіта такое хрысціянскае жыццё было ў тыя часы, калі вы былі маладой дзяўчынай там у 90-х? Як это ўсё адбывалася, памятаеце? Так, памятаю. Гэта было вельмі цікава, таму што моя мама старалася, каб мы заўсёды з маім братам выхоўваліся ў хрысціянскай веры, каталіцкай, і яна пільнавала не толькі малітву, але пільнавала, каб мы кожную нядзелю слухалі па радыё святую імшу, якая тады трывала 15 хвілін, пазней ўжо 30 хвілін, і на тым закончылася наш такі удзел у нядзельнай святой імшы. Пасля мы на вялікія святы мы ездзілі альбо ў Мінск у касцёл, альбо ў Барысаў, альбо ў Гродзенскую вобласць, там, дзе моя бабуля, у Іўе, і там удзельнічалі ў такіх урачыстасцях на святой імшы.
І толькі ўжо пазней, калі я мела, можа, 14 альбо 14-13 гадоў, мы даведаліся, што ў Осіповічах ёсць капліца. То бок вы нават не ведалі, што нават ёсць такая магчымасць, проста яе не было. Так, спачатку мы не ведалі і не было, ніхто нават не казаў пра тое, што збіраюцца на малітву. Ну, гэта было все так, ну, вядома, такія часы былі савецкія. І таму прыйшлі так у касцёл ужо так пазней трошкі. І там распачалося, ну, можна сказаць, маё такое духоўнае жыццё ў гэтай парафіі. Слухайце, ну, каб прыехаць, напрыклад, на набажэнства ў Барысаў, мне падаецца, трэба вельмі рана прачнуцца, бо ад Осіповіча до Барысава такі шлях не самы блізкі. Паколькі там жыла цёця, то мы так ездзілі часам раней, дзень раней, 2 дні раней. І толькі на вялікія святы, гэта на Божае нараджэнне і на Пасху. Так, памятаеце той момант, калі сапраўды адчулі, што я каталічка, я хаджу ў касцёл, бо калі ты дзіця, ну, ты это, магчыма, нават уяўляеш больш як элемент нейкай гульні, рытуала, які трэба выконваць, як хадзіць у школу, напрыклад, абавязак такі. Калі вы сапраўды адчулі, што сапраўды я з'яўляюся верніцай і мушу выконваць тое, тое, тое? Значыць, так спачатку майго такога жыцця, то прызнаюся, што я нават саромілася, што хожу ў касцёл, таму што шмат маіх сяброў ніколі не хадзіла ні ў царкву, ні ў касцёл, не малілася, не ведала пра Пана Бога. І ў школе, калі мне пыталіся, то, ну, не заўсёды мела адвагу прызнацца. Да, я веру, да, я хожу ў касцёл. Часам, ну, чула, што смяяліся, што не разумелі. І аднойчы паехала на рэкалекцыю. Гэта было моладзевае спатканне. І там перажыла такі аазіс 15 дзён, аазіс новага жыцця, руху святло жыццё. І там упершыню перажыла дотык Божай міласэрнасці і Божай любові. Упершыню зразумела, што Бог так моцна мяне любіць, а я не адказваю на яго любоў. Адчула, што мая вера ў Бога, яна такая традыцыйная была, больш каб, ну, задаволіць бацькоў, больш каб так, ну, не разумела до конца, чаму я веру. І толькі пасля перажыцця такога сапраўды дотыку Божага ў сваім жыцці, ў сваім сэрцы адкрылася на Божую ласку і адказала ў сэрцы: Божа, я хачу быць хрысціянінам. Я хачу сапраўды прыняць сябе ў сваё жыццё як свайго пану, як свайго збаўцу, каб ты быў на першым месцы ў сваім жыцці. І пасля гэтых рэкалекцый я, калі вярнулася дадому, я хацела ўсім крычаць сваім сябрам: Бог ёсць, я веру ў Бога, я не саромеюся, бо ён той, хто мяне полюбіў так, як ніхто іншы. І пачала сапраўды казаць сябрам, не толькі, гэта не засталося толькі маім жаданнем, але пачала дзяліцца такім сведчаннем. Ну, на жаль, сустрэлася з незразуменнем. І некаторыя нават так адвярнуліся. Глядзелі як ненармальную, да, дзяўчыну? Так, глядзелі, ну, штосьці здарылася, штосьці не тое, нешта так змянілася, што не толькі ўжо хадзіла ў касцёл, але не саромілася сваёй веры, і нават у школе бараніла веру ў Бога, бараніла праўды веры, бараніла тое, што, ну, сапраўды вартасці, каштоўнасці такі хрысціянскія. Ну, і тады розныя былі адносіны маіх сяброў, розныя былі рэакцыі, але не жалею, тады сапраўды так сустрэла і сапраўдных сяброў, якія падтрымлівалі, і была ў гэтым таксама радасць і радасць таго, што я жыву ў праўдзе. Сястрына, скажыце, калі ласка, прызнайцеся, вось на тыя рэкалекцыі ехалі проста каб патусіць з моладзю, пазнаёміцца, магчыма, завесці новых сяброў і нешта там цікавае паслухаць. Так і было? Так, з аднаго боку было так, можа так, больш так, знаёмых сяброў, каб знайсці сяброў, так. І, можа, было таксама прагненне сустрэць сяброў, якія таксама вераць. І ці сапраўды яны вераць, і ці ёсць увогуле моладзь, якая верыць, таму што ў нашай парафіі было мала моладзі, 2-3 чалавекі, так. І не было такой супольнасці. Хацелася сустрэць сяброў, якія падобна, як я думаюць, можа, сустрэць тых, хто бы зразумеў і хто бы
подзяліўся сваёй верай, так паглядзець, ну, можа, не зусім так ненармальная. Якая самая дзіўная рэакцыя вам прыляцела на тое, што вы сказалі: я хрысціянка, я каталічка? Самая дзіўная рэакцыя. Трудно цяпер згадаць. Ну, можа, было тое, што... Ну, а калі так было можа, так адно такое здарэнне, што калі мои сябры казалі, калі я дзялілася сваім сведчам, да, я каталічка, я веру ў Бога, ну, ці сапраўды ў гэта верыш? І адна з сяброў, памятаю, паказала на крыж, які вісеў у мяне ў пакоі, і ці верыш, і ці што, ты думаеш, што ён сапраўды цябе чуе? Такое было пытанне, можа, не дзіўнае, але такое вострае моцна. Ну, ты сказала, так, чуе і ёсць. Ну, гэта адбылася, як мы ўжо казалі, у падлеткавым прыкладным узросце старэйшай класы. Так. Але ж, слухайце, падлеткавы ўзрост, час, калі дзяўчаты прагнуць увагі хлопцаў, хлопцы прагнуць увагі дзяўчат. Калі у вас саспела жаданне пайсці сапраўды за Богам, служыць яго, і ці быў пэўны дысананс? Хто я наогул? Ці дзяўчына, якая хоча стварыць сям'ю, якая хоча завесці хлопца, або я хачу стаць невестай яго, пайсці проста да яго да канца. Было такое складанасць выбару ў вашым жыцці? Так. Складанасць была, выбар быў вельмі доўгі. Так, маё пакліканне расло разам са мной, так магу сказаць. І, ну, сапраўды, як нармальная дзяўчына, былі такія мары сям'і, бачыла гэту дарогу і адначасова распазнавала Божую волю ў сваім жыцці. І гэта для мяне таямніца, таму што ўжо ад дзяцінства я адчула такі дотык Божы, і задумалася, а што Бог хацеў бы, каб я чыніла ў сваім жыцці. І гэта расло разам са мной, гэта думка мяне не пакідала. Я распазнавала, але таксама было прагненне, сапраўды, ну, нармальна, і в размовах з сяброўкамі, о стварэнні сям'і, увага хлопцаў, гэта все натуральна, гэта все было. І не раз за каханне. І адначасова было прагненне: Божа, а як ты хочаш? А якая твоя дарога? Я вельмі доўга малілася, вельмі доўга распазнавала. Так шчыра скажу, моцна задумалася аб пакліканні, калі мела 16 год. Тады вельмі моцна уже была нават упэўнена, што хіба гэта моя дарога, але распазнавала 10 гадоў. У 26 гадоў толькі уступила ў кангрэгацыю, адказала на голас паклікання. І гэта 10 гадоў, гэта і быў час распазнання, час такой барацьбы, час, калі думала сапраўды, якая дарога, і бачыла сябе ў сям'і адну дарогу, але адначасова бачыла другую дарогу. Дарогу, прысвечаную Пану Богу. Так цалкам, радыкальна, до канца. І распазнавала. Як распазнавала? Можа, такое слово распазнавала на малітве, на адарацыі, у размовах. Нават прасіла пра канкрэтныя знакі ў Пана Бога. Бо насіла ў сабе сэрца вялікае прагненне выканаць тое, што хоча Пан Бог. Калі сям'я была згодна на сям'ю, калі закон была згодна на закон. Чым вы займаліся ўсе гэтыя 10 гадоў? Ну, не маглі вы весь проста гэты час сядзець і думаць. Вы, напэўна ж, вучыліся, працавалі, чымсьці займаліся. Што было ў гэтых 10 гадоў у жыцці, акрамя пошукаў духоўнага? Ну, конечно, вучылася. Я поступила спачатку ў Барысаўскі педагагічны каледж, вучылася настаўніцу ангельскай мовы, пасля поступила ў Еўрапейскі гуманітарны універсітэт і вучылася на турызме, факультэт турызму, гісторыя Беларусі. Ці атрымалася папрацаваць па спецыяльнасці пасля? Не, я ўжо не працавала, уже уступила ў кангрэгацыю, выбрала закон, але мела практыку, можна сказаць, так, у турызме. Калі вось вы паставілі гэтую кропку вось над тым, кім я хачу быць? Які это быў узрост? 24 гады ці 25? 25.
25. Як это было? Вы пришли до маці, памятаеце? Гэты момент пришли до маці, сказала, мама, я выбрала, я вырашила. Памятаю, конечно. Моя мама была падрыхтаваная да такого майго рашэння, таму што нас шмат размаўлялі на гэту тэму. І памятаю гэты момант. Не толькі маме сказала, але таксама свайму таце, што я ўжо вырашыла, я ўжо выбрала тое месца, можна сказаць, нават неправільнае слово, што я выбрала, але пан Бог выбраў, але я адказала на яго заклік, на яго голас і вырашыла вступіць у кангрэгацыю сестер Святой Адвігі. Мама не была здзіўлена, але узрадавалася, што выбрала кангрэгацыю такую адкрытую, не закрытую, бо ёсць кляштары закрытыя. Я так прызналася, што яна баялася, што пайду ў закрыты манастыр. Ну і паблагаславіла, я ведаю, што і моліцца за мяне, і дзякую за гэта. Бацька зразумеў, ці вось для яго, магчыма, гэта засталося таямніцай? Бацька таксама паблагаславіў і зразумеў, таму што, як ўжо згадывала, гэта мае бацькі сапраўды вельмі веруючыя людзі, і яны перадалі мне гэту веру. І заўсёды я была шчырая з імі, заўсёды дзялілася таксама тым, што хожу з такімі думкамі пра жыццё, прысвечанае Пану Богу. Ну і адчувала заўсёды ад іх такое зразуменне і падтрымку. Якія у вас былі дзіцячыя вось мары, не звязаныя вось з духоўным жыццём, які вам хацелася аджыццявіць? Памятаеце, пра што марылі ў дзяцінстве? Я марыла вандраваць па ўсім свеце, наведваць шмат іншых краінаў, а таксама вельмі марыла іграць на фартэпіяна альбо на арганах. Ну вось зразумелі, што, напрыклад, з пэўнай часткай сваіх мараў, да, вам іх проста прыйдзецца абрубіць, і, напэўна, гэта ў жыцці не адбудзецца. Ну, з пэўнай, можа, так. Але на арганах як бы магу паслугоўваць і іграць, наведваць розныя краіны таксама. Пілігрымкі, напрыклад, альбо выезды. Ну, гэта ёсць. Так магу падзяліцца тым, што калі мы аддаём Пану Богу штосьці, а тым больш сваё жыццё, то ён у 100 разоў больш нам узнагароджвае. Вяртае, так. І спаўняе нашыя мары. Таму што сапраўды нават дае больш, чым я марыла. Скажыце, калі ласка, чаму менавіта езвіжанкі? Таму што яны проста ў Осіповічах працавалі? Ці як адбыўся выбар кляштара і кангрэгацыі? Як я ўжо згадала, такім вялікім прагненнем маім было выкананне Божай волі, і ў гэтым таксама ўваходзіла нават выбар кангрэгацыі. Бо я малілася, Божа, а ў якой кангрэгацыі хочаш мяне бачыць? Добра, ведаю, што маю гэты голас паклікання, адчуваю гэты голас. І паколькі я вучылася, доўга вучылася, яшчэ доўга распазнавала, і вучылася і ў Вільні, у Еўрапейскім гуманітарным універсітэце, пазнавала шмат сестёр, пазнала іншыя кангрэгацыі, іншыя законы. І быў выбар вельмі вялікі. Таму на пачатку нават было так складана выбраць, больш складана па-людску. Але ў Пана Бога было ўсё проста. Гэта я сабе там выдумвала, прыглядалася, шукала. Але сапраўды вярнулася да сваіх сестёр, якія працавалі ў Осіповічах. І чаму? І зноў жа магу сказаць так шчыра, што гэта зноў жа не мой выбар, а выбар Пана Бога. А ў гэтым дапамагла мне Марыя. Найсвяцейшая Дзева Марыя, якую вельмі-вельмі палюбіла і прысвяціла сваё жыццё. І калі малілася аб распазнанні свайго жыццёвага шляху, то прыйшла на малітве таксама такая думка і вялікае прагненне вступіць у марыйную кангрэгацыю. Тады пытала: Марыя, але якая? Якая тут марыйная кангрэгацыя? Тады нават не падумаў, што адвіжанкі марыйныя. І адчула такі голас: адвіжанкі, яны ж марыйныя, такі сіні колер вэлюна. Наша, то, што мы носім вэлюн. Я так подумала, але як? Але сапраўды сіні колер марыйны. І так як бы сёстры пад пакровам Марыі. І пасля толькі даведалася, што ядвіжанкі кангрэгацыя таксама Багародзіцы Дзевы Марыі.
Ну і медалік, які носяць сёстры, ёсць на медаліку выява святой Ядвігі і на другім боку выява Найсвяцейшай Дзевы Марыі, так, бездагана зачатая Дзева Марыі. Ну і гэта быў такі для мяне знак, і вырашыла, што сапраўды гэта тая дарога. І адказала Богу, так. Наогул, што за кангрэгацыя сясцёр, да, індвіжанак? Не самая папулярная, скажем так, кангрэгацыя, ўсё ж такі, і не кожны чуў пра іх дзейнасць. Раскажыце, калі ласка, хто яны, адкуль і як з'явіліся наогул на Беларусі? Кангрэгацыя паўстала 14 чэрвеня 1859 года ў Польшы, у Вроцлаве, і заснавальнік ксёндз Роберт Спіска, слуга Божы. Ён у тыя часы збіраў моладзь і дзяцей вуліцы, таму што вельмі былі складаныя часы. Будаваў для іх такія дамы, дзе апекаваўся, але таксама перадаваў ім хрысціянскія каштоўнасці. Дапамагаў выбрацца з гэтай беднаты, з нішчыты, дапамагаў таксама уладкавацца на працу. І такім чынам праз такія учынкі любові і міласэрнасці набліжаў да Пана Бога. Каля яго пачалі збірацца маладыя дзяўчаты, але таксама і старэйшыя жанчыны, якія дапамагалі ў гэтай нелёгкай справе, таму што трэба было ўсіх гэтых бедных дзяцей і моладзь і накарміць, і апрануць, і навучыць таксама. Шмат з іх было неадукаваных. І так паўставалі такія прытулкі для бедных, для сіротаў, для дзяцей вуліцы, для пакінутай моладзі занядбанай. І першапачаткова гэта была проста супольнасць асоб свецкіх, сясцёр, нават не сясцёр, а такіх супольнасці святой Ядвігі. А святая Ядвіга – гэта апекунка Сілезіі, раёна Польшы, якая адзначалася менавіта ўчынкамі міласэрнасці і жыла ў 13 стагоддзі. Будавала шмат кляштараў, дапамагала бедным, апекавалася ўдовамі, сіротамі. І гэта супольнасць сабрала апекунку менавіта святую Ядвігу, як прыклад да наследавання, як прыклад у той справе, якую яны распачалі, такой апостальскай дзейнасці. Так распаўсюджвалася гэта супольнасць, і паступова у 1859 годзе святы Ацец Пій IX паблагаславіў гэту супольнасць ужо як манаскую. І супольнасць прыняла рэгулы святога Антонія і пачала ад таго часу называцца кангрэгацыя святой Ядвігі Багародзіцы Дзевы Марыі. А сёстры прыехалі ў Беларусь 26 гадоў таму, яны распачалі дзейнасць у Слуцку. 3 сястры першыя прыехалі, гэта сестра Самуэла, сестра Дам'яна святой памяці, сестра Назарія. І так распачалася манаская супольнасць на нашай зямлі. Хтосьці з іх яшчэ застаецца ў Беларусі? Так, сестра Самуэла. І ў Слуцку 26 гадоў жыве? Не, у Осіповічах сёстры працуюць. Ну так абеларусілася, можна сказаць. Так, у Осіповічах і ў Гродна нашы сёстры. А наогул, як распаўсюджана гэта кангрэгацыя па ўсім свеце, ці яна вось якраз найбольш папулярная ва ўсходняй Еўропе, дзе ўзнікла? Ну, большую гэта на Сілезіі ў Польшы, так, заходняя частка. І таксама Германія ёсць, маем там дом генеральны, у Чэхіі. Ну, і не місійная супольнасць, няма па ўсім свеце, але ў некаторых краінах ёсць нашыя дамы. Ну так пераважна, што Польша, Германія, Чэхія, крышачку ў Беларусі. Так, у Даніі яшчэ сёстры засталіся, у Аўстрыі былі сёстры. Колькі агулам сясцёр? Бачыце? Колькі агулам сясцёр? Трудно цяпер сказаць, но так, бо мы маем 2 правінцыі, гэта Катавіцкая правінцыя, Враслаўска. У нашай правінцыі каля 300 сясцёр будзе. Так. Чым галоўная асаблівасць? Асаблівасць гэта хрысціянскае выхаванне дзяцей і моладзі, але таксама апостальства міласэрнасці, учынкі міласэрнасці да бліжніх і служэнне Богу і бліжнім сэрцам і з любоўю. Окей, ну прыгожае слове, калі канкрэтызаваць гэта ўсё, прывесці некалькі прыкладаў. Прыкладна, чым нашы сёстры займаюцца, гэта ў асноўным апека дзяцьмі і моладзю. У Польшы існуюць такія дамы, дзе прыбываюць дзеці, якім патрэбна сацыяльная дапамога.
Гэта таксама апека над старэйшымі людзьмі і хворымі людзьмі і апека над цяжка хворымі, гэта ДПС, гэта асабліва дзе займаюцца з вельмі цяжка хворымі дзецьмі і дарослымі асобамі. А таксама гэта катэхізацыя ў парафіях, калі ўжо казаць пра рэаліі Беларусі, гэта праца пры парафіі, катэхізацыя, праца з моладзю, рэкалекцыі для моладзі, ну і сведчанне сваім жыццём. Як я разумаю, кангрэгацыя адкрытая, да, і таму такая рэгула, да, можна сказаць, статут, ён таксама такі даволі свабодны ў параўнанні з другімі кангрэгацыямі. У вас там няма такіх нейкіх жудасных такіх абетаў і забаронаў, як ёсць у іншых кляштарах, то бок вы лёгка можаце катацца па свеце, выкарыстоўваць гаджеты, класіся спаць, калі захочаце. Ці не, у вас все роўна ёсць такі нейкі армейскі такі абавязак засынаць там толькі ў пэўны час, прачынацца столькі і так далее, тому падобнае. Не, ну, конечно, ёсць свой рэгулямін, ёсць свой і план дня, і так, ну, не можна сказаць, што мы там можам усё рабіць і катацца па ўсім свеце, так як хацім. Ёсць свая рэгула, сваё правіла. Рэгула святога Аўгустына, святы Аўгустын казаў: любі і рабі, што хочаш. Але, ну, вядома, што мы разумеем па словам любіць. Так, калі мы аддаем сваё жыццё з любові да Бога і любім Пана Бога сапраўды ўсім сваім сэрцам, усім сваёй душой, то будзем любіць, але рабіць згодна з законам любові. І таму рэгула святога Аўгустына, якую мы маем, конечно, ёсць свае абмежаванне, свае правіла. Так, не можам так проста сабе куды хачу, туды лечу, але з дазволам і настаяцеляў, з дазволам нашых правінцыяльных настаяцеляў. Ёсць рэгуляміны, якія апісаны, ну, калі казаць пра тое, што у гадзіну, калі адпачываць і спаць, это таксама варта прытрымлівацца. Конечно, ніхто там з кіем не будзе стаяць і ось, ідзі цяпер ужо спаць, але гэта ўсё залежыць ад асобы, правда, ад майго сэрца і ад таго, як я падыходжу да гэтых правілаў. Што, ну, зноў жа паўтаруся, што любоў вышэй за права, як бы выкананнем закону ёсць любоў. Гэта таксама, ну, вельмі важна, і тому што і для кожнай кангрэгацыі, для кожнай сестры. Але калі мы выбіраем гэты шлях, калі выбіраем такую дарогу, то мы згаджаемся на пэўныя абмежаванні. Што я не магу, як бы, рабіць усё, што хачу. Маем шлюб альбо абяцанне, манаскае абяцанне паслухмянасці. Так, таму, ну, ці цяжка было з гэтым прызвычаіцца? З абмежаваннямі, сапраўды, бо вось ты чалавек даволі, ну, свабодолюбівы ў сваім свецкім жыцці, можаш рабіць што захочаш, нават што захочаш, нават у рамках адэкватнасці нейкай хрысціянскай, да? Тут ты яшчэ больш трапляеш у пэўныя рамкі. Ці лёгка было з гэтым прызвычаіцца вам? Значыць, мне было, так скажу, не складана. Ну, бо калі я ўжо вырашыла прысвяціць сваё жыццё Богу, калі ўжо так пераступіла гэты парог кляштара, я ўжо згадзілася ўнутрана ў сэрцы: Божа, тое, што ты захочаш, так, як ты захочаш. Уступаем з верай, правда, прыходзім з верай, адказваю на голас Божы. І калі гэта голас Божы, то я веру, што Бог прамаўляе праз маіх настаяцеляў. Таму паслухмяная, калі паслухмяная, ну, па-людскі сказаць, чалавеку, то я паслухмяная, правда, Богу. Таму што я прыходжу з верай, што ён праз іх дзейнічае ў маім жыцці. Калі штосьці не дазваляюць, альбо штосьці, ну, ёсць абмежаванне ў рэгуле, ну, не можна рабіць то, альбо там выкарыстоўваць некаторыя там гаджеты, не ведаю, там да ночы глядзець фільмы, там яшчэ што-небудзь такое. Ёсць абмежаванне. Але гэта таксама прымаю як, ну, добра, з паслухмянасці, але таксама з разуменнем, што гэта робіцца для майго добра. Што гэта абмежаванні такія пэўныя, так як бацькі, яны абмяжоўваюць не таму, што там
хаця хочуць там дрэннае для дзіцяці, але наадварот добра. І пан Бог, калі дае нам пэўныя такія рэгулы, правілы, а калі я згаджаюся на гэтыя правілы, я іх прымаю, то тым больш, но то для майго добра, для духовнага добра, таму што прыходзячы ў кангрэгацыю, у любую кангрэгацыю, ніхто не хоча як бы накрыўдзіць, зрабіць шкоду, пакрыўдзіць кагосьці, але наадварот гэта ўсё робіцца для чалавека, для духовнага добра. І нават калі, можа, цяжка, складана штосьці, то ўсё роўна гэта умацоўвае, і гэта для майго духовнага добра. Зразумеў. Што канкрэтна складаюць вашы абавязкі вось у кляштары ў Слуцку, дзе вы працуеце? Это катэхізацыя найперш? Так, это катэхізацыя, гэта таксама арганы, музычная паслуга як арганісткі. Таксама наведваю дзіцячы дом і сацыяльны цэнтр. Ну і, конечно, такія абавязкі, такія хатнія, можна сказаць. Окей, ну зразумела, дзеткі, які прыходзяць да вас на катэхезу, я думаю, што вас разумеюць і глядзяць на вас цалкам адэкватна. А як на вас пазіраюць дзеці, не хрысціяне, можна так сказаць? Магчыма, яны, канешне, былі ахрышчаны, але не практыкуючы, да, хрысціяне, да якіх вы прыходзіце у дзіцячы дом, напрыклад. Хто вы для іх? Дзіўная цёця ў вельмі і дзіўным строі, ці хто? Ну так, для некаторых так і глядзяць. О, нехта такі дзіўны прыйшоў. Ну, з такімі вялікімі вачамі. Хто гэта? Адкуль? Чаму прыйшла? Ну, одна дзяўчынка: «О, Дзева Марыя!» Я кажу: «Ну не, чалавек, ну». Ну, я так глядзела, што такая была здзіўлена вельмі, хто так дзіўна апранутая. І тады тлумачу, расказваю. Першае наша спатканне гэта заўсёды знаёмства, ну, таму што сапраўды многія з іх ніколі не бачылі, але што цікава, я заўважыла, што яны не баяцца падыходзіць. Нема такога дыстансу, што «О, хто гэта?» Але так свабодна, заўсёды так нават радасна і абдымаюць адразу, хаця здараецца, што ўпершыню бачаць мяне, але так падыходзяць і вельмі і не баяцца падысці. Ты мне, ну, так дзіўна, таму што дарослыя часцей за ўсё, там, хто першы раз бачыць такі вялікі дыстанс, а дзеці ў дзіцячым доме вельмі адкрытыя, вельмі нават можна так заўважыла, што прагнуць такога, каб прытуліць іх, каб быць з імі. І першае наша спатканне гэта заўсёды знаёмства, расказваю, хто я, чаму я так апранута, чаму так выглядаю. Ну, пасмяёмся разам, што вось, бачыце, дзіўная цёця, гэта не касцюм, то вашу не маскарад. Ну і тады ўжо яны так смелее і адкрыта, і самі ўжо часам кажуць: «А мы не ахрышчаныя, бацькі не вераць, а хтосьці там можа і верыць». І так самі ўжо расказваюць, дзеліцца. Чым займаецеся з імі? У асноўным гэта сведчанне, скажу так, сведчанне і расказы пра Пана Бога, апавяданні. Гэта не навяртанне на каталіцкую веру, гэта не навяртанне, сказаць, больш так вось, паверце. Не, гэта перадусім гэта быццё з імі, каб быць з імі, але таксама сведчанне, што Бог ёсць, Бог іх любіць, Бог ёсць з імі. І гэта вельмі складаная тэма, таму што вядома, што ў дзіцячых дамах з такіх сямей розных, не вельмі добрых сямей. Але калі пачынаем расказваць пра Пана Бога, разам пачынаем чытаць Біблію, Слова Божае, но слухаюць і шмат пытанняў задаюць, так зацікаўленасці такое. Як да вас паставілася кіраўніцтва дзіцячага дома, што вось сястра-законніца нейкая, недзвіджанка тут хоча прыходзіць, нешта расказваць дзецям? Вельмі добра, вельмі добра. І запрашаюць заўсёды, і чакаюць заўсёды. І прыходжу таксама з іх дазволу, тому што заўсёды мы так дамаўляемся, на які час, як, і вельмі адкрытыя. Таму сустрэлася з такой добразычлівасцю з іх боку. Якая гісторыя, пачутая ад гэтых дзяцей, вас найбольш уразіла? Можа, больш так не ўразіла, але больш так дакранулася сэрца, так, можа, так... Гэта заўсёды так, калі сустракаешся з такімі дзецьмі, гэта так важна
зразумення таго, што яны сапраўды патрабуюць любові мамы, таты, сям'і. І памятаю, што з аднаго боку гэта не было для мяне такім здзіўленнем вялікім, але калі так дзяліліся пра мары, запыталася, пра што яны мараць, ну, вядома, адна дзяўчынка сказала мару вярнуцца дадому. Так. Гэтай сустрэчы, напэўна, на слёзы вас прабіваюць. Тым больш, калі ніколі не вучыліся з імі працаваць, а вось так нечакана прыйшлі і сустрэлі іх праблемы і сустрэлі іх боль. Ну так, трошкі мела досвед у Польшы, таксама з дзецьмі з такіх вельмі цяжкіх сямей, там, дзе нашы сёстры працуюць, але сапраўды гэтыя сустрэчы, яны заўсёды такія вельмі хвалюючыя, вельмі глыбокія. Галоўнае дасягненне, што вам атрымалася? Вот як вы думаеце? Магчыма, нехта з іх прыйшоў у касцёл нават на набажэнства. Нехта вельмі зацікавіўся і вырашыў, можа, я буду такая, як ты, калі вырасту, можа, хаця б пачну хадзіць у царкву, калі яна там праваслаўная. Скажу так, што не ведаю, якія дасягненні, таму што гэта ніколі невядома, што адбываецца ў сэрцы іншага чалавека. Калі наведаю альбо дзіцячы дом, альбо сацыяльны цэнтр, можа нават часам і здавацца, што трата часу, так, па-людску. Але аддаю гэта ўсё Пану Богу, што плёны не абавязкова бачыць цяпер. Я не бачу цяпер гэтых плёнаў. Не скажу, што да, усе прыйшлі да касцёла, усе ахрысціліся, усе паверылі. Не ведаю, што адбываецца ў іх сэрцах. Не ведаю, ці сапраўды гэта цяпер, сёння прыносіць плён. Але пакідаюся Пану Богу, там ён ведае, і як будзе далей. Веру, што прынясе плён у будучыні. Па маіх назіраннях, вось сястра Яна вельмі любіць удзельнічаць у разнастайных пілігрымках, хадзіць у буслу кожны год, спяваць, мікрафону яе часам не адабраць. Вось, адкуль вось жаданне гэта сапраўды вось музыцыраваць? Можа, у дзяцінстве хадзілі ў музыкальную школу ці адкуль? Ці проста так вельмі любім музыку? Музыку так, вельмі люблю. Наконт буслава, на жаль, апошнія гады мне не ўдавалася вось у пілігрымках. Спяваць люблю, ну так, мікрафон не заўсёды можна адабраць. У музыкальную школу трошкі хадзіла ў дзяцінстве, але не скончыла. Вучылася на баяне. Пасля больш так полюбіла тэатр. І ў тэатры была і музыка, і спевы, і танцы, і проста ўсё. Вучылася таксама там іграць на інструментах музычных. І вельмі полюбіла так музыкальна, тэатральна нашу супольнасць, і вельмі шмат гадоў там правяла, таму, можа, так мне Якую запал. Музыку любяць слухаць сёстры Язвіжанкі? Сёстры Язвіжанкі, ну то думаю, што розную, калі так запытацца ва ўсіх нашых сестёр, ну то можна пачуць розную. Скажыце шчыра, пад дыска танчыце там, магчыма, у сябе там? Ну, конечно, так. Каб ніхто не бачыў. Не, нават калі хто бачыць, люблю танцаваць, і мы з моладзю нават танцуем. Маю нават такую мару, майстэрня танцаў, ёсць танцы праслаўлення, ёсць танцы такія, ну, сапраўды, танцы малітвай. Это адно з такіх, ну, можна сказаць, адна з такіх маіх мараў, каб больш і моладзь прывлекаць да такіх танцаў. Але таксама і танцуем з моладзю такую нармальную музыку. Так, цяпер вельмі папулярны ці флешмобы на рэкалекцыях. Ну і... Пад папсу таксама. Папсу... Ну, менш, можа, так. Слухайце, але па-рознаму. Які у вас захапленні ў жыцці? Я ўпэўнены, што нечым яшчэ цікавіцеся. Чытайце кнігі, глядзіце нейкае пэўнае кіно, альбо там любіце паглядзець футбол па тэлебачанні. Футбол, можа, менш. Можа, але, ну, можа, часам, так. Ну, захапленне ёсць, конечно. Адно ўжо было згадана, гэта і танцы, гэта музыка, фільмы таксама менш. Ну і, конечно, кнігі чытаць таксама люблю. Што канкрэтна? Духовную літаратуру больш. Захапляюся таксама і жыццё святых, і, ну, цяпер больш такая марыйная,
такія больше кнігі марыялогія, пра Марыю. Ёсць вось пэўны прыклад святога, альбо пэўны, ну, чый прачыталі вы жыццяпіс, альбо прыклад нейкага аўтара, гістарычнага персанажа, які вось вас натхняе, якого вы любіце цытаваць, альбо нават прыводзіць у прыклад, калі размаўляеце з дзеткамі, сказаць: о, а ён же быў вось такі чалавек, моцны, духоўна, і не толькі. Такіх вельмі шмат. Адзін з іх гэта святы Ян Павел II, які вельмі моцна таксама паўплываў і на маё жыццё, на маё пакліканне. Ну, гэта сапраўды святы нашых часоў. Але гэта таксама іншыя святы. Гэта і святы Францішак, і святая Клара, святая Ядвіга, наша апекунка, якую таксама вельмі люблю і, ну, з'яўляецца для нас такім вялікім прыкладам. Гэта і святы Ян Боска, гэта шмат святых. Трудно мне сказаць, што так кожны святы мае ў сабе, правда, штосьці, так? Чым матывуе вас канкрэтна Ян Павел II у вас? Ну, больш, так, яго словы, яго пілігрымкі. Не бойцеся адкрыць дзверы Хрысту, гэта яго словы. Адвагі, ён заўсёды гэта паўтараў для моладзі. Не бойцеся жыць для любові, правда, тое, што ён казаў. Не бойцеся. І таму, ну, Ян Павел II, можна сказаць, больш перажыла такое спатканне духовнае з ім. Спатканне, калі адчула такую блізкасць з ім, гэта сапраўды 2005 год яго смерці, 2 кветня 2005 год. І такое адчуванне, што ён той, які паўплываў на не толькі, скажу так, на гісторыю свету, на гісторыю шмат краінаў, на гісторыю ўсяго свету, але таксама на гісторыю майго жыцця, таму пакінула такі след у маім жыцці. Выдатна, давайте апошняе пытанне, каб скончыць. Все ж такі мы размаўлялі пра літаратуру. Назавіце кнігу якусь. Абавязкова трэба пачытаць нашым слухачам. Яны адтуль атрымаюць шмат вельмі карыснай, цікавай інфармацыі. І вось кніга, якая, магчыма, вас крышачку таксама перамяніла. Я скажу адну кнігу, якую варта чытаць і заўсёды ніколі не адкладваць. Гэта кніга жыцця, якая пераменіць 100% вашае жыццё, якую таксама чытаю, слова якога разважаю, гэта Святое Пісанне. Таму жадаю ўсім радыёслухачам, каб гэта кніга была на першым месцы над усімі кнігамі, таму што гэта глыбіня і крыніца мудрасці, крыніца любові. Там спаткаецеся з жывым Езусам Христом, жывым Богам. І толькі гэта кніга пераменіць вашае жыццё. Іншыя, так скажу, чытала, заставалася штосьці ў памяці, але менавіта Слова Божае, Святое Пісанне перамяніла маё жыццё. І вам гэтага жадаю, такого спаткання кожны дзень са Словам Божым, і няхай яно перамяняе ваше жыццё, няхай Слова Божае праводзіць і ўзмацняе вашу веру, надзею і любоў. Дзякуй вялікі, сястра Яна, што прыйшлі да нас. Паважаныя радыёслухачы, ну мы завяршаем нашу праграму. Нагадаем, што з вами было голас паклікання Тарас Шчыры. А наступным разам, калі у вас будуць жаданні і вы захочаце ўбачыць нейкіх вельмі цікавых асоб, на вашу думку, у нашай студыі, пішыце нам у сацыяльных сетках, дасылайце альбо на пошту імёны сваіх герояў. Я яшчэ раз нагадаю, што сёння была разам з намі сястра Яна Алексеева з кангрэгацыі сясцёр Езвіжанак, якая распавяла нам пра сваё жыццё, пра сваё паклікванне, пра свае захапленні і пра сваю кангрэгацыю. Да новых сустрэч, з Богам. Дзякуй, з Богам. Голас паклікання. Гісторыі людзей, які адказалі так на голас Пана Бога.